адным з традыцыйных рэгіянальных строяў мужчынскіх на Гарадзеншчыне захавалася такая дзіўная трошкі шапка, яна называецца шапка жаўнерка. І вось калі мы яе возьмем, пакруцім у руках ці, напрыклад, захочам аднавіць, то мы ўбачым, што гэта калька са шляхецкай канфедэраткі альбо рагатыўкі, якія былі вельмі распаўсюджаныя ў сярэдзіне 19 стагоддзя падчас паўстання Кастуся Каліноўскага. І сяляне ўзялі гэты элемент свайго адзення ў свой гардэроб, шляхецкага адзення ў свой гардэроб, адаптавалі яго і называлі проста жаўнеркай. І потым, калі ўжо хадзілі этнографы, калі збіралі дадзеныя звесткі, яны пыталіся, а чаму жаўнерка? Чаму шапка жаўнерка? А яны ўжо не памяталі ні пра паўстанцаў, ні пра што іншае. Яны казалі, ну, таму што так дзеды гаварылі, так прынята. І вось гэтае ўзаемнае пранікненне, яго можна знайсці ў вялікай колькасці кропак і момантаў.